Здравствуйте, друзья! По вашим многочисленным просьбам сегодня будет необычный выпуск. Я буду зачитывать рассказ белорусской сельской женщины, не на чистом белорусском, а на тросянке. Сразу объясню для тех, кто сейчас начнет умничать в комментариях, что тросянка — это живая разговорная речь, которую можно услышать в Беларуси, там русский, белорусский, смесь там разных словечек, включая прибалтийских и так далее, какие-то польские следы, деревенские интонации, вся эта, бытовая каша, на которой люди реально могут говорить между собой. Это не академический белорусский язык и не попытка показать, как правильно, друзья. Чтобы особо рьяные не обкакались от моего говора и не начали писать, что я коверкаю белорусский, повторю отдельно. Я не читаю на чистом белорусском, я читаю на тросянке. Я буду прям на ходу переводить. Именно для передачи атмосферы, чтобы почувствовать белорусское село. Ну, а чтобы и волки сыты, и овцы целые, сам рассказ я зачитаю на тросянке, а комментарии и авторские выводы уже сделаю на чистом белорусском, насколько смогу. Так что расслабьтесь и слушайте историю. И не делайте вид, что вы тут на экзамене по филологии. Короче, погнали. Мне 27 годов, мужу 46. Живем мы, коли по правде, як люди, только на паперы. У пашпорте муж и жонка, а по житті ён у сваім городе, а я у сваім. Паміж нами дорога. Яго старая мать, ревность и бедность, якая дасталась и мне, у якой уже давно не все просто дрэнна, а даже дуже хуёва. А муж у мяне галоўны інжынер у адной шарашкінай канторы. Гучыць быццам дуже важны мужик. Галоўны інжынер, адказны такі, паперкі некія перакладаць, на аб'екты ездзіць з начальством. А зарплата такая, что нават казаць сорамна. 6000 рублёў, и то на руки бывает трохи меньше. Друзья, кто не понял, это больше $2000. Но колхозницы этого мало. Недавно принес 6800 и таки стоит быццам полову в области покормил. А на гэтай грошы гляджу и думаю, ну что гэта за жыццё? Мужик амаль 50 годов, а у доме ненормальные опоры, ненормальных грошей, хоть бы нормальный мужик у ложку был. Мы живем на поўначы краіны, у сельской мясцовасці. Гэта не город, где можно выйти с подъезда, сесть у такси и зникнуть у натоўпе. Тут усё бачна. Хто с кем стоял каля крамы, хто у чью машину сел, хто на аўтобус спазніўся, хто ўвечары вино купіў. Завтра ўжо палова акругі будзе ўсё гэта ведаць. У нас тут жыццё як у слойку. Усе глядзяць, шэпчацца. Но гэта таму, што амаль усе даўбаёбы. І кожны лічыць, што мае права сунуць нос у чужыя трусы. Таму мне тут душна. Я шмат разоў думала угаварыць мужа пераехаць у горад. У горадзе будзе прасцей дыхаць. Там можна зайсці ў кавярню, выйсці праз гадзіну, сустрэцца з кім хочаш, і ніхто потым не будзе стаяць каля пошты з тваім жыццём у зубах. Але муж упіраецца. Кажа гэта сабака, што тут яго праца, што тут ён нешта мае, а ў горадзе з такой зарплатай і ў такім узросце ён наогул прападзе. Божа і праўда, тут ён хоць гэта няшчасныя грошы атрымлівае. У горадзе можна 200 000 можа получыць, я не ведаю. Але ж мне здаецца, што ён просто боится. Боится горада, боится людзей, што я там буду без кантролю. Ай. Ён і тут мяне трымацца хочаць. Хочацца разам амаль, чтоб і не жывем. У яго матері, ёй 83 гады. Старая, больная, але язык такі, што можна дошкі рэзаць. Жыць з ёй я не магу. Яна мяне са свету жывець. Усё ей не так. Я не так кажу, не так гляжу, не так адказваю і так далей. То святло ўключы, то выключы, то прынесі, то аднесі, то прыгатуй ей курыцу пад піва. Або яна так хочаць. Амаль кожны дзень гэта курыц. 83 года курицу под пивом. Да, у бабушки такие. Я уже от одного паху той курицы могу у лес збегчы. И самое агіднае, калі яна обкакается. Я разумею старость, хваробу, все такое, але часам у меня такое адчуванне, что яна специально чакае, каб я за ёй прыбірала, каб я нахілялася, каб яна бачыла, як я гэта раблю. Сядзіць з таким выглядам быццам каралеву ў палацы, а я яе служанка. Муж кажа, мать хворая, трэба цярпець, а я не хочу цярпець. Я не для таго 27 гадоў замуж выйшла, каб чужую старую мыць бабу, слухаць яе каманды і нюхаць курыцу пад піва. Працаваць муж мне не дае. Вось гэта асобая ў нас гісторыя. Грошай няма, але яна павінна сядзець ціха. А чаму я павінна? Бо я, па яго словам, прыгожы, раптам знайду сябе мужика. Вось як он тлумачыць. І он так і кажа, пойдзеш працаваць, пачнеш хвастом круціць. Ну я і без працы знайшла.
Без працы нашла мужика, да. Не там, дзе ён баяўся, але знайшла. Я изменила, друзья, да, у пазапрошлым годзе. З мужчынам, якога я тагды любіла. Ці думала, што любіла, я не ведаю. Цяпер уже точно не ведаю. Але тое, што ён мне паказаў, я назад у галаве не закрыю. Гэта быў усё один раз, але ўсю ноч. І пасля гэтага я ўпершыню зразумела, што такое нармальны кекс. Не гэтыя мужскія валтузні пад коўдры, ці ніякавасць на 45 секунд і ўсё на гэтым, типа герой, а саўпрадная пастельная фізкультура. Калі цябе хочуць, калі мужчына ведае, што робіць, калі не трэба ляжаць і думаць, ну калі ўжо гэта ўсё скончыцца. Да мужа я была зусім невопытная. Першы раз у меня быў з ім, гадоў 25 мне тады было, позна такім. І я тады думала, што можа так у ўсіх. Ён сам, здаецца, таксама быў як прыпіжаны ў гэтым плане. Не мог папасць сваім пальцам туды, куды трэба. Надо вырезать это все. Тарапіць пальцам куды трэба, да. Тыкаў, мыкаў, выкаў, пыхцеў нешта, потом рабіў выгляд, што гэта са мной нешта не так. Я ляжала і думала, людзі пра гэта песні спяваюць. Што, сур'ёзна? Амаль год мы з ім мучыліся, потом ён быццам навучыўся, але лепш не стала. У яго ўсё хутка, напэўнена і скупа. Як нейкую квітанцыю закрыў, прыляцеў, паваўтузіў, закончыў і здаволены на кухню. А я ляжу і думаю, і гэта ўсё? Гэта ж не скакаць па ложку, а нейкая сумная размінка для пенсіянераў. А потым быў той мужчына. Ён быў зусім іншы. Я не буду тут распісваць усё падрабязна, але пасля яго я зразумела, што са мной усё нармальна. Гэта не я халодная, гэта не я зламаная нейкая. Гэта муж у меня у ложку ніякі. Пасля нармальнага мужчыны я ўжо не магу вярнуцца да мужавай валтузні. Ніяк. Ён мяне дакранаецца, а мне хочацца адсунуцца, бо я ўжо ведаю, як можа быць. І гэта веданне цяпер мяне есть. Той мужчына, з якога жыцця сышло, нічога у нас не працягнулася, а можа ён і не забіраўся. Можа я сама сябе прыдумала, але тая ноч заставила мяне ўнутры нейкім поглядам у прошлое. Часам я нават злуюся, лишь я і не ведала нічога. Жыла б сваім галоўным інжынерам, думала б, што усіх так дрэнна і не рыпалась. А цяпер я ведаю, што можна інакш, і ўжо не магу зрабіць выгляд, што не ведаю. Цяпер мне хочацца нармальнага мужика, хочацца, каб мяне бралі як жанчыну, а не як жонку па абавязку. Яшчэ страшнее мусіць тое, што хочацца рабёначка ад гэтага нармальнага мужчыны. Не ведаю, адкуль гэта ў мяне ўзялося. А раней я думала, што дзеці гэта потым, калі ўсё будзе добра і спакойна. А цяпер у галаве круціцца, вот каб зацяжарылась бы ад таго, што сапраўдны мужик. Але ж не, так не выйшла. Ад таго, хто можна не толькі равнаваць і бурчаць, а пажарыць клёцку там, где трэба. Я разумею, што гэта гучыць дзіка. Я замужам, але што гэта замуж? Ён там сам са сваёй маткай, а я тут адна. Ён мяне не забяспечвае, як трэба. Працаваць мне не дае, нармальнага жыцця тоже, і ў ложку таксама нічога. Ну і што рабіць? І яшчэ хоча, каб я была вернай, як сабака на ланцугу. Зараз я перапісваюся з аднім хлопцам. Ён трохі маладзейшы за мяне, жыве ў іншым горадзе. Пазнаёміліся праз інтэрнэт. Спачатку проста пабалталі. Ён смешны такі, лёгкі, не такі, як муж. З ім няма гэтага пораху старой кавалеры. Ніякой курыцы і хваробы. Піша мне так, што я сама сябе усміхаюся. Ён пытае, што я люблю. І не толькі пра ежу ці кіно, а пра тое, што мне хочацца, каб мужчына быў са мной. А я яму адказваю, і мне так сорамна. Ён хоча прыехаць у чэрвені, а я пра гэта думаю кожны дзень. Не проста думаю, мяне гэта аж тарасець. Я ж уяўляю, як он ка мне прыедзець. Як бы сустрэнемся туды-сюды, але ж у вёсцы гэта складана. Кожная бабка з акна глядзіць у агарод. У горадзе можна зняць кватэру на суткі, купіць віно, зачыніць дзверы і быць проста жанчынай, якую любяць. Такую. Дык вось, мы з падругай часам ездзім у горад. Кажам, што па справах, па крамах, да доктара, а самі гуляем на ўсю катушку. Кавярні, бары, музыка, людзі гудзяць. Бывае, проста сядзем і смяемся, а бывае, з мужикамі знаёмімся. Падруга ў мяне таксама не манашка. Яна кажа, ты чаго сябе раней часу-то у труну кладзеш? Жыццё адно, і я з ёй згодна. У горадзе я адчуваю, што яшчэ жывая,
што на мяне глядзяць мужыкі, што не проста так ад хворай свякроўкі прыпіжанага мужа з яго капейкамі. А тут усё страшна. Калі гэта хлопец прыедзе сюды, яго могуць убачыць. Чужая машына каля дома — гэта ўжо падзея. Чужы мужчына на прыпынку — это гісторыя. Тут нават калі ты проста ў новай сукенцы выйшла, што будуць пытаць? Куды гэта яна вырадзілась? Таму я думаю, што трэба сустрэцца ў горадзе, напісаць мужу, што еду з падругай па справах, да доктара ў краму, ну і всяк такое. А там уж ніхто і не ведае. Я яго так дужа хачу. Ой, баюся, што калі ён прыедзе, я не стрымаюся, сама на яго запрыгну. А яшчэ я думаю, а калі я зацяжаруся? Ну, забеременю. Гэта думка мяне палоха адначасова заводзіць. Я ад мужа дзіцянка не хачу. Вось не хачу і ўсё. Не магу уявіць, што буду насіць дзіця ад чалавека, якога не хачу ў ложку, ад якога мне хочацца ўцячы. А ад іншага магу, ад маладога, жывога такого, які романтычны. Ад таго, хто даў бы мне адчуванне, што гэта не працяг гэтай гнілой дошкі, за якую я трымаюся. Можа, я дурная якая, можа, гэта проста маі фантазіі, бо той хлопец можа прыехаць, атрымаць сваё і ўедзе. Мужчыны часта такія. Пішуць прыгожа, абяцаюць цяпло, а потом, калі запахне адказнасцю, раптам усе зваліваюць. Я гэта разумею. Да, друзья, адказнасцю раптам запахне, сразу сваливать кусты, да. Муж, калі прыязджае, я ўжо амаль не магу з ім быць. Ён ходзіць па пакоі, бурчыць нешта пра маць, пра грошы, потым можа пачаць лезці да мяне, а мне хочацца яго адштурхнуць. Ён крыўдзіцца, кажа, што я стала халодная. А што я яму скажу? Што пасля нармальнага кекса з іншым мужиком я ўжо не магу успрымаць яго як мужика? Ну, так што яго 45 гадоў, 40 секунд, это ні о чым. Што я лепш адна засну, чым буду цярпець яго нязграбную волтузню. Я яго трохі пабаиваюсь. Калі ён звярнецца, ён жаравнівы, паб'ець яшчэ. Таму, кстати, і працаваць не даем. Баіцца, што я камусь спадаваюсь. Но если не ударыць, уже добра. Не ведаю. Але крыку будзе шмат. І свякруха яго яшчэ падключыцца. Яна мяне і так ненавідзіць. А тут атрымае доказ, што я, як яна кажа, непрыстойная. Далучаюся да кажага слова. Часам, думаю, трэба развесціся. Просто развесціся і ўсё. Не чакаць чэрвеня, не хавацца, не ездзіць з падругай у горад пад выглядам дзел. Сказаць мужу: усё, я так больше не магу, але куды я пайду? Работы няма, сваіх грошай у мне няма. Я столькі часу прасядзела праз яго рэўна, што цяпер нават страшна начынаць. У горад хочацца, але за што? Там трэба здымаць жыллё, шукаць працу, неяк трымацца. А я зараз нібы паміж і не жонка нармальная, і не свабодная жанчына. Ён хоць бедны, хоць раўнівы, хоць стары, але ж штамп на паперы ёсць, сям'я какая-никакая. І я сама себя за гэта ненавіжу. Бо трымацца за такі брак — гэта як трымацца за гнілую дошку ў вадзе. Яна быццам ёсць, але ўсё роўна цягне ўніз. Нормально, мужик 2 штуки баксов делает. Не, в город хочу. Там не видно, что я по болтам скачу. Угу. Я не хочу рабіць выгляд, что я добрая. Я уже не добрая, я змяніла. Я хочу змяняць зноў. Я хочу про мужчин, про город, про то, як быць, бо там лёгка. Дзе мяне ніхто не ведае. Я хачу дзяцей не ад мужа, ад любоўніка, а тых, хто дае мне адчуванне жыцця. І гэта, напэўна, самае страннае прызнанне. Бо гэта ўжо не проста захацелася. Гэта значыць, што унутры я ўжо адмовілася ад мужа, як ад мужчыны, як ад будучага бацькі свайго дзіцёнка. 27, маладая. Пахаваць сябе не хачу, калі яго маці, як яго маці, яе какаша, курыцы пад півай, гэта няшчасных $2000. О, сама посчитала. Друзья, в Беларуси 2 штуки баксов зарплата. Поверьте, не каждый пилот гражданских авиалиний столько получает. Хотя сейчас, с учетом курса, может и есть. Хочу, каб мяне абдымалі моцна. Хочу пасля ночи не думать, что гэта ўсё. Хочу ведаць, что гэта маё цэлае жыццё. Але есть муж, хоть и на паперы. Есть наша мясцовасць, где кожная моя помылка стане агульнай навінай. И свякруха, якая будзе мяне жадай мяне растаптаць. Ну, с друзьям, комментую
у студыю. Вольга, 38, Витебск. Дык правильно пишет. Калі мужик не можа даць ненармальных грошай, ненармальнага ложка, дык чаго ён тагды вартаўніком каля жанчыны стаіць? Сам зарабляе так сябе, яшчэ і працаваць і не дае, бо раптам яна камусьці спадабаецца. Ну дык спадабаецца, канешне, маладая жанчына не абязана гніць каля яго мамкі, што яна павінна быць вернай за адзін штамп у пашпарце. Хоча жынка нармальна трахацца, значыць, хоча жыць, а не валтузіцца з прыпіжаным раўнівым дядькам. Ой, Ирина, 45, Минск. Мужики любят зарабіць жанчыны хатнюю жывёліну. Сядзіце, не працую, мать абслугоўвае. Глядзіць на яго. Што там сам даў, да? Копейкі, кантролі ложак, пасля якога плакаць хочацца. Потым якія яшчэ крышаць за адразу. Дык спачатку зрабі, каб жанчыне каля цябе б дружба была, а не херова. А калі ты только мешаеш ды душыць ее як жанчыну. Сорамна трэба мець, да. Ларыса, 50, Полацк. Я не бачу тут трагедыі мужа. Ён сам зрабіў так, што жонка стала глядзець у бок. Калі жанчыне 27, яна хоча жыцця, цела маладога, нармальнага мужчынскага жадання, а не хворую свякруху і забаронай гэта вечнай сядзі дома або зменіш мне. Дык яна і зменіць, бо жыццё адно. Мужыкі мала зарабляюць, мала умеюць і шмат трэбуюць, а? Потом крыдзяцца, што іх не хочуць. А за што іх хацець, калі ад сябе толькі страх і беднасць і нудная пастельная фізкультура. Ну, з гаспада, высновы ад рэдакцыі. Кажись, тут жанчына вельмі добра показала не нейкую великую трагедыю, а звычайную бабскую нахабнасць у чыстым выглядзе. Яна спрабуе расказаць, што ей дрэнна, што муж не такі ж, свекруха яе мучае, што жыццё ў вёсцы душыць, але калі прыбраць весь гэты дым, застаецца даволі простая рэч. Яна хоча трахацца з кім хоча, калі хоча, і яшчэ каб ніхто ей за гэта слова не сказаў. Пра грошы таксама асобна. Яна называе зарплату мужа жабрацкая, але па вясковым мерках і для такой мясцовасці гэта могуць быць цэлкам шикарныя грошы. $2000, вау, інжынерная должнасць. Працуе, трымаецца за место, у яго ёсць стабільнасць. У горадзе ён, хутчэй за ўсё, столькі ж не атрымае, а можа і наогул прасядзе без працы. Таму яна і хоча ў горад, не таму, што там сям'і будзе лепей. Ей там будзе прасцей гуляць па мужиках. У вёсцы ўсё бачна, чужая машина подъехала, чужы мужик или поездка с подругой, усё хутка вылезе. А ў горадзе, можна сказаць, з паложку валтузіцца па каватарах на суткі, пражарыць клёцку з якім-небудзь маладзейшым і вярнуцца да хаты з тварам святой пакутніцы. Сама то. Гэта і есть яе сапраўдная мара пра горад. Гэта не бедная жанчына у цяжкім шлюбе. Гэта гісторыя пра бабу, якая ўжо здрадзіла і хоча здрадзіць зноў усё больш і больш. Калі жынка ўсё ў галаве пахавала мужа, яна знойдзе апраўданне любой здрадзе. Зарплата будзе не тая, матка больная, вёска ўсё знаюць, кекс уже не той, а сапраўдная прычына можа быць значна прасцей. Хочацца чужога мужика і ўсё. Вот увесь сказ. Як обычно. На якой мове гэта не распавядай. До новых зустрыч, друзья. Усім пока.